Вітаю, шановныя сябры! Хачу павіншаваць усіх з надышоўшым 2026 годам ад нараджэння Господа і збаўцы нашага Ісуса Христа. Сёння мы пагаворым пра погляды дзекабрыстаў на Беларусь. Мінулым годзе, дакладней у снежні, 14 снежня, было 200 год з часу паўстання дзекабрыстаў. Гэта тэма, якая ёсць у этэры, на якую разважаюць гісторыкі, літаратары, пра якую спрачаюцца, якая выклікае таксама такі шмат артыкулаў, паклікала да жыцця творы мастацтва і гэтак далей. Так ці інакш вось гэтай тэме прысвячалі свае працы і беларускія гісторыкі. Сярод іх найбольшы ўнёсак, напэўна, зрабіў Мітрафан Віктаравіч Доўнар-Запольскі. Мы ўжо аднойчы казалі пра ягоную працу «Беларускае мінулае», і сёння паразважаем пра ягоную працу, якая называецца «Дзекабрысты і Беларусь». Ці больш дакладна, ён разважаў пра федэрацыю ці цэнтралізацыю. Гэты артыкул Доўнар-Запольскага быў апублікаваны ў часопісе «Полымя» ў 1925 годзе, нумар 8. 1925 год – гэта 100годдзе паўстання дзекабрыстаў, тады таксама адзначалася па ўсім Савецкім Саюзе, у тым ліку і ў БССР, былі шмат розных публікацыяў. У Ленінградзе нават там казалі, што знайшлі магілу пакараных смерцю 5 дзекабрыстаў. Пасля высветлілася, што гэта не зусім іхная магіла. Ну вось да гэтага часу ідуць пошукі на тым меркаваным месцы іх пахавання. Нагадаю, што у ліпені 1826 году каля Петрапаўлаўскай крэпасці былі павешаныя 5 паўстанцаў, 5 дзекабрыстаў, якія былі пахаваныя у невядомай магіле. І вось да гэтага часу фактычна вядзецца іх пошук. Дык вось у 1925 годзе, нібыта ўжо знайшлі гэту магілу, што выклікала такую яшчэ адну цікавасць да гэтай падзеі. Аднак гэта вось было ў Ленінградзе, ў Расіі, а тут у Беларусі Доўнар-Запольскі, як я кажу, ён апублікаваў вось гэты артыкул, які называецца «Федэрацыя ці цэнтралізацыя. Дзекабрысты і Беларусь». Гэты артыкул, ён быў прысвечаны аднаму, але вельмі важнаму для Беларусі пытанню. Як жа дзекабрысты ставіліся да беларускага пытання? Маецца на ўвазе, як ставіліся да Беларусі як такой, і якой бачылі будучую Расію. Таму што нагадаю, што рух дзекабрыстаў – гэта рух расійскае дваранства у пачатку 19 стагоддзя, мэтай якога было пераўтварэнне расійскай імперіі. Былі два асноўныя праекты, як пераўтвараць расійскую імперію. Першы праект быў створаны кіраўніком паўднёвага дзекабрысцкага таварыства Паўлам Песцелем, і называўся ён «Руская праўда». Другі праект быў напісаны адным з кіраўнікоў паўночнага дзекабрысцкага таварыства Мікітам Мураўёвым і называўся «Канстытуцыя» ці «Праект Канстытуцыі». Вось гэтыя два асноўныя праекты і аналізуе Доўнар-Запольскі. На пачатку ён сказаў так: задача аналізу дзекабрысцкага руху, дзекабрысцкага светапогляду, яна, апроч такога глыбока гістарычнага інтарэсу, яно мае і практычны інтарэс. А менавіта, як паўплывала дзейнасць дзекабрыстаў на беларускае грамадства. Грунтуючыся на сваіх гістарычных ведах, а я нагадаю, што ён напісаў некалькі кніжак пра дзекабрыстаў. Дзекабрыстаў як агульна такі імперскі рух. Ён напісаў там ідэалы дзекабрыстаў, ён аналізаваў мемуары дзекабрыстаў, выдаваў зборнікі дакументаў. То бок Доўнар-Запольскі ведаў гэту тэму на ўзроўні крыніцаў. Ён працаваў з гэтай тэмай як гісторык і даследчык. Дык вось, у выніку сваіх такіх пошукаў ён сказаў, што тэма дзекабрызму яна мае невялікую сувязь з Беларуссю. На пачатку артыкула ён узгадаў, што у складзе польскага патрыятычнага таварыства, якое было саюзнікам дзекабрысцкага руху, было некалькі беларускіх паноў. Ён называе прозвішчы Прозара, Хаткевіча і Крыжаноўскага. Але разам з тым у расійскіх рэвалюцыйных дзекабрысцкіх таварыствах, як пісаў Доўнар-Запольскі, практычна не было беларусаў, ці іх было зусім мала. Ён казаў, што толькі ў таварыстве аб'яднаных славянаў
якое складалася з прадстаўнікоў дробнай расійскай, украінскай і беларускай шляхты. Былі беларусы, былі этнічныя беларусы, беларускія шляхціцы, ну, такія, напрыклад, як Іван Гарбачэўскі, якія зрабілі пэўны унёсак у развіццё дзекабрыстскага руху. Ну, таксама быў, вось, напрыклад, Міхал Рукевіч у таварыстве ваенных сяброў. Разам з тым, сувязь з Беларуссю была ў тым, што царская ўлада накіравала сюды гвардыю. І ў 1821 годзе у Беларусь перабазавалася цэлая гвардыя расійскай імперыі. Гэта 60 тысячаў салдат і афіцэраў. У тым ліку на тэрыторыі Беларусі служылі такія выдатныя прадстаўнікі руху дзекабрыстаў, як Сергей Муравёў-Апостал, Михаил Бястужаў-Румін, Мікіта Муравёў, вось той самы, дарэчы, свой першы праект канстытуцыі ён напісаў менавіта у Менску. І гэта, канешне, звязвала рух дзекабрыстскі з Беларусю. Таксама існаваў бабруйскі план. Бабруйскі план ён прадугледжваў арышт імператара Александра I падчас наведвання ім бабруйскай крэпасці. Яго распрацоўвалі якраз Сергей Муравёў-Апостал, Михаил Бестужаў-Румін, якія хацелі разам з прадстаўнікамі паўночнага таварыства ажыццявіць гэты план. Арыштаваць імператара, ягоную світу і рушыць на Петербург, захопліваючы па дарозе шэраг вайсковых частак. Ну, фактычна яны рыхтавалі такую вайсковую рэвалюцыю, кшталту, як была вайсковая рэвалюцыя ў Гішпаніі ў 1823 годзе. Аднак, разам з тым, як пісаў Мітрафан Доўнар-Запольскі, Беларусі расійскія афіцэры адчувалі сябе чужымі. Як ён пісаў, сярод апалячанага беларускага дваранства. Казаў, што была такая высокая паланізацыя тады беларускай шляхты. І вось тут, канешне, расійскія афіцэры яны адчувалі сябе даволі чужымі. Хоць была агульная мова, якую яны ведалі і якую ведала беларуская шляхта, таксама гэта мова французская. Па-французску яны ліставаліся адзін з адным, па-французску яны размаўлялі з беларускай арыстакратыяй, безумоўна. Адным з цэнтрам увогуле базавання расійскай гвардыі быў якраз Менск. Вось, напрыклад, Мікіта Муравёў у 1822 годзе ён у Лідзе сустракаўся з яшчэ адным лідарам паўночнага дзекабрыстскага таварыства князем Абаленскім, дзе яны разам распрацоўвалі гэту праект канстытуцыі. Такім чынам, праект канстытуцыі Муравёва быў распрацаваны менавіта на тэрыторыі Беларусі, і ён быў такі федэрацыйны. У той час, калі Павел Пестэль, які служыў ва ўкраіне, ён распрацаваў свой праект рускай праўды, які быў больш цэнтралізацыйным. Адсюль і назва артыкула Мітрафана Доўнара-Запольскага «Федэрацыя ці цэнтралізацыя. Погляды дзекабрыстаў на Беларусь». Галоўным чынам, як пісаў Доўнар-Запольскі, дзекабрысты яны не зрабілі сур'ёзнага ўплыву на беларускае грамадства як такое. Таму што толькі нядаўна адбыліся падзелы Рэчы Паспалітай, асабліва для заходняй Беларусі. Увогуле ўлада расійскай імперіі яна была яшчэ вельмі новай, свежай такой уладай. Тут не было такога ўзаемадзеяння паміж прадстаўнікамі перадавога расійскага грамадства, як ён казаў, і беларускай шляхты. Зноў жа пра беларускую шляхту, беларускіх паноў гэта тэрміны менавіта Доўнар-Запольскага. Доўнар-Запольскі пісаў, што у ідэалогіі дзекабрыстаў было адно вельмі важнае пытанне, якое, безумоўна, зацікавіць і беларускую інтэлігенцыю. А менавіта гэта пытанне, што ж павінна было паўстаць замест расійскай імперыі. Вось адбываецца гэта рэвалюцыя ці пераварот, ці змянення ладу, і што адбываецца пасля. Як пераўладкоўваецца дзяржаўны лад, ці захоўваецца расійская імперія, ці ў тым выглядзе, якім яна ёсць, ці яна рэфармуецца. Вось гэта пытанне, якое дыскутавалі дзекабрысты. Дзекабрысты, якія былі прадстаўнікамі адукаваных пластоў расійскага дваранства, якія прайшлі вайну, большасць іх прайшла вайну 1812 году, замежныя паходы расійскай імператарскай арміі ў заходнюю Еўропу, якія былі ў Польшчы, у Нямецчыне, у Францыі, якія пазнаёміліся з ладам жыцця у пострэвалюцыйнай
заходняй Еўропе, маецца на ўвазе пасля французскай рэвалюцыі. Вось гэтыя людзі, канешне, яны бачылі тое, што расійская імперія вельмі адсталая. Адсталая ў тым сэнсе, што яна сацыяльна адсталая. Існуе прыгоннае права, існуюць невырашаныя нацыянальныя пытанні, існуе адсталасць Расіі ад лідараў заходняй Еўропы у плане прамысловасці. Я нагадаю, што 1825 год – гэта год паўстання дзекабрыстаў. В Расіі яшчэ існуе прыгоннае права. Расійская імперія, яна з'яўляецца такой дзяржавай вельмі прамыслова неразвітай у той час, калі ў Англіі ўжо з'яўляецца першая чыгунка. Ужо існуюць параходы, ужо існуюць паравозы, ужо паравая тэхніка ўваходзіць у жыццё. З'яўляюцца новыя тэхналогіі, пачынаецца прамысловая рэвалюцыя. Вось дзекабрысты таксама разважаюць над гэтым. Яны кажуць, якім чынам паскорыць развіццё расійскай імперіі. І разам з тым, кіраванне Александра I, яно ліберальнае кіраванне. Александр I стварае пры сваім урадзе такое кола блізкіх яму людзей, які ўваходзіць і прадстаўнік такой шляхты Рэчы Паспалітай Адам Ежы Чартарыйскі, які вылучае планы адраджэння Рэчы Паспалітай. Блізкім сябрам Александра I з'яўляецца Міхал Кляфас-Агінскі, які ў 1811 годзе прадставіў план адраджэння Вялікага княства Літоўскага ў складзе расійскай імперіі. Такім чынам, вось пытанне федэралізацыі расійскай дзяржавы, гэтыя планы яны дыскутуюцца і пры царскім двары, не толькі ў асяроддзі дзекабрыстаў. І больш за тое, у расійскай імперіі з'яўляюцца дзве такія аўтаномныя часткі. Гэта царства польскае, каралеўства польскае, і гэта Фінляндыя, Вялікае княства фінляндскае. Такім чынам, вось у самадзяржаўнай імперіі існуюць ужо розныя прававыя сістэмы. І гэта таксама падштурхоўвае дзекабрыстаў разважаць над тым, як жа ж уладкаваць будучую расійскую імперію, у тым ліку і Беларусь. Мітрафан Донар-Запольскі пачаў свой агляд з рускай праўды Паўла Песцеля. Павел Пестель быў вядомым афіцэрам з высакароднага роду. Ён быў удзельнікам напалеонскіх войнаў, быў паранены, вярнуўся ў строй, і вось ён служыў на тэрыторыі Украіны. Тульчыне, цэнтральная Украіна. Ён быў камандзірам вяцкага палка і быў адным з кіраўніком паўднёвага таварыства. Паўднёвае таварыства, якое рыхтавала паўстанне супраць цара Александра I. Ён стварыў, вось, апроч вялікага твору, вялікай працы сваёй рускай праўды, ён стварыў яшчэ наказ будучаму часоваму ўраду. Гэта інструкцыя для таго, як рэалізаваць на практыцы рускую праўду. Адначасова з гэтым дакументам распрацоўваўся і праект Канстытуцыі Мікіты Мурав'ёва. Усе гэтыя дакументы, і Пестель, і Мікіта Мурав'ёў, яны рыхтавалі прыкладна з 1822 па 1825 год. То бок фактычна да самога паўстання. Рускую праўду Мітрафан Донар-Запольскі лічыў сапраўдным навуковым трактатам. Паводле нашага гісторыка, Павел Пестель разумеў, што Расія складаецца з розных плямення, як ён пісаў, гэта значыць з розных народаў. Ён прызнаваў, што народы, якія падуладныя вялікай дзяржаве і паходзяць не ад пануючага ў данай дзяржаве племені, але ад іншых пляменняў жадаюць для сябе заўсёды незалежнасці і асобнага палітычнага існавання, грунтуючыся на праве народнасці. Гэта значыць, Павел Пестель, ён прызнаваў, што існуе права народнасці. Іншымі словамі, у пераказе Донар-Запольскага, это права народнасці заключаюцца ў тым, што асобны народ мае права на асобную дзяржаву. Разам з тым, разважаў Павел Пестель, з другога боку, усякая вялікая дзяржава імкнецца да таго, каб мець моцныя натуральныя межы. І каб прылягаючыя да яе суседнія невялікія народы не ўзмоцнілі б суседнія ж вялікія дзяржавы. Гэта права бяспекі, якое называецца правам выгоднасці. Такім чынам, ёсць права народнасці, якое прадугледжвае для кожнага народа права на сваю дзяржаву. І ёсць права выгоднасці ці права бяспекі, калі кожная вялікая дзяржава, яна імкнецца далучыць да сябе суседнія малыя народы, каб іх не далучылі іншыя імперіі і такім чынам не ўзмацніліся. І вось гэтыя два правы, права народнасці і права выгоднасці, яны уступаюць у супярэчнасць паміж сабою.
І разам з тым, на думку Песталя, гэтыя правы, яны натуральныя, абодва гэтыя правы натуральныя. Права выгоднасці, яно існуе для бяспекі дзяржавы, для бяспекі маецца на ўвазе імперіі. А права народнасці, яно існуе для кожнага народа, каб кожны народ мог рэалізаваць сваю місію. Разам з тым, ён пісаў, што права народнасці ісцінна існуе толькі для тых народаў, якія карыстаюцца ім. Гэта значыць, маюць магчымасць яго рэалізаваць. Яно такім чынам абмежавана тымі народамі, якія рэальна маюць сваю дзяржаву, якія рэальна маюць сваю незалежнасць. Іншыя ж народы, якія сваёй незалежнасці не маюць, яны павінны хіліцца да вялікіх дзяржаў, да тых дзяржаў, якія магутныя і якія могуць іх абараніць. Разам з тым, як казаў Песталь, магутнасць дадзена вялікай дзяржаве не для ўціску суседзяў, а для дзеянняў згодна са справядлівасцю. Такім чынам, далучаныя плямёны, плямёны ці народы, вось у Паўла Песталя гэта фактычна ідзе як сінонімы. Плямёны, народнасці, народы. Так вось, далучаныя да імперіі плямёны павінны складаць не дрэнна прылепленыя часткі да вялікага, але складацца, злучацца ў адзін агульны арганізм і забываць сваю ранейшую слабую народнасць. Такім чынам, вось гэтыя народы, яны павінны улівацца ў пануючы народ. Адсюль ясна відаць, што Павал Песталь, ён імкнуўся паказаць, што для Расіі вельмі важна гэта цэнтралізацыя. І ён не прадугледжваў нейкай федэралізацыі ці падзелу Расіі на розныя невялікія дзяржавы, якія мелі б сабой саюз. Ён казаў, што існуе два віды дзяржавы. Першая гэта дзяржава непадзельная, а другая гэта дзяржава федэрацыйная. Непадзельная дзяржава мае адзін парадак, кіраўніцтва, адзін закон для ўсіх. Ні адзін рэгіён у гэтай непадзельнай дзяржаве не мае права выдаваць для сябе асобныя законы. У федэрацыйнай жа дзяржаве кожная краіна, як ён казаў, ён называў рэгіёны краінамі, кожная краіна можа выдаваць для сябе асобныя законы і жыць паводле іх. Такім чынам, у федэрацыйнай дзяржаве твараецца падзел улады паміж цэнтрам і краінамі, ці цэнтрам і рэгіёнамі. Донар Запольскі адзначаў, што федэрацыі Песталь апісваў вельмі агульна. Ён не паглыбляўся ў гэтыя думкі. Ён добра ведаў французскую палітычную думку, але вельмі мала сутыкаўся з нямецкай палітычнай думкай ці з думкай Злучаных Штатаў Амерыкі. Таму ён казаў, што для Расіі вельмі важна не дапусціць федэрацыйнага ладу. Паколькі Расія складаецца з разнастайных частак. І гэтыя часткі маюць розныя законы, розныя мовы, розную рэлігію, рознае гістарычнае мінулае. І калі ўсе гэтыя часткі яны аддзеляцца ад карэннай Расіі, то Расія можа загінуць. Такім чынам, вось Павал Песталь, ён казаў, што нельга вяртацца ва ўдзельную сістэму, якая была яшчэ да Івана III, калі кожны князь меў свой удзел, і гэта быў перыяд феадальнай дробнасці. Такім чынам, Павал Песталь, ён выразна быў за цэнтралізацыю дзяржавы. Нават пасля таго, што ён казаў, што трэба дэмакратызаваць агульны дзяржаўны лад, што трэба выступаць за справядлівасць, але вось у нацыянальным пытанні ён казаў, што мы выступаем за цэнтралізаваную расійскую дзяржаву. І гэтым, канешне, ён вельмі супадаў з пэўнай часткай расійскіх кансерватараў. Кансерватары, якія гуртаваліся вакол двара Аляксандра I. Таксама ён казаў, што якім жа чынам дасягнуць гэтай непадзельнасці, якім жа чынам дасягнуць гэтага адзінства у будучыні. І вось тут мы звяртаемся да наступнага яго дакумента, наказ будучаму часоваму ўраду. Там Песталь праводзіў думку, што часовы вышэйшы ўрад, які павінен узяць уладу пасля перамогі рэвалюцыі, павінен прыняць меры для таго, каб з усіх пляменняў і народаў Расіі утварыўся адзін народ, і ўсе розныя адценні зліліся ў адну агульную масу. Такім чынам, ён пісаў, што жыхары ўсёй расійскай імперіі яны павінны ўтварыць адзіны народ. А больш дакладна ён нават падкрэсліваў вось гэтыя два словы. Каб жыхары цэлага абшару расійскай дзяржавы ўсе былі рускія.
Ён казаў, што усе павінны стаць рускімі, і ў гэтым сэнсе гэта будзе спрыяць адзінству дзяржавы, непадзельнасці яе і шчасцю ўсіх яе падданых. Павел Песталь таксама прапанаваў сродкі, якім можна ажыццявіць гэта мерапрыемства зліццю ў адзін народ. Раней за ўсё павінна быць уведзена адна адзіная для ўсіх расійская мова. Гэта будзе дапамагаць усталяванню аднастайнага вобразу мысляй. Я цытую паводле Довнара Запольскага, а ён цытуе з рускай праўды Песталя. Патрэбна знішчыць усе асобныя назвы пляменняў і народнасцяў. Зноў жа цытата. Песталь не сумняваецца, што гэтым шэрагам мерапрыемстваў мэта будзе дасягнута, і ўсе пляменні у Расіі абрусеюць. Вось такія былі яго думкі наконт таго, якім чынам дасягнуць гэтага адзінства. Што ж ведаў Песталь пра беларусаў? Канкрэтна. Ён пісаў, што вот тут я зноў цытую. Маларусы і беларусы, якія насяляюць Віцебскую і Магілёўскую губерні, па сваёй мове блізкія да велікарусаў. Гэтаксама, як і па веры. Адрозніваюцца толькі тым, што ў Беларусі маюцца яшчэ і вуніяты. Апрача таго, украінскія і беларускія губерні адрозніваюцца ад велікарускіх сваімі асобнымі правамі. Але, на думку Песталя, калі агульнае праўленне будучай Расіі будзе аднолькава уладкавана, тады ўсе заходнія губерні злучацца з вялікарускімі. Дзеля гэтага ён прапануе не лічыць украінскія і беларускія губерні асобнымі. Не трэба іх адрозніваць, не трэба вылучаць асобнымі назвамі. Ён стварыў таксама карту будучай расійскай імперыі, будучага уладкавання. Уся расійская імперія павінна быць падзелена на акругі. Дык вось, што датычыцца будучага адміністрацыйнага падзелу Беларусі. Ён не разглядае Беларусь як цэльны рэгіён. Ён адносіць да Беларусі толькі Віцебскую і Магілёўскую губерню тагачасную. Але калі мы сёння бачым Беларусь у межах сучаснай рэспублікі Беларусь, то яна павінна быць падзелена паводле Песталя на часткі. Па-першае, заходняя Беларусь яна адыходзіць да Польшчы разам з Літвой. Частка Віленскай губерні, што застаецца з Расіяй, уваходзіць у Магілёўскую акругу. Менская губерня уваходзіць часткаю ў Віцебскую, а часткаю ў Чарнігаўскую акругі. Назва Магілёўскай губерні зусім знішчаецца. Ну, вельмі цікавы момант. Песталь такім чынам прадугледжвае свой такі падзел Беларусі на часткі. У заходняй Беларусі ён лічыў Літвой, Польшчай, што гэта ніякіх адносінаў да Расіі не мае. І ён лічыў таксама, што Польшча яна павінна быць незалежнай, але саюзнай для Расіі дзяржавы. Пры гэтым я зноў жа паўтаруся, што сам Павел Песталь ён ніколі не быў у Беларусі, але быў у Метаве. Ён служыў у Метаве і таму разважаў пра быт латышоў у Віцебскай губерні. Ён па тым часе слаба ведаў, як пісаў Довнар Запольскі, і беларускае насельніцтва. Таксама ён быў сынам свайго часу. І, напрыклад, Довнар Запольскі ён кажа, што тады нават вельмі адукаваны рускі чалавек ён мала ведаў пра Беларусь. Так, напрыклад, ён казаў, што акадэмік Севергін, які вандраваў па Беларусі, ён зусім не заўважыў у Беларусі праваслаўных. Ён увогуле казаў, што беларусы гэта каталікі і уніяты. Павел Песталь, ён прынамсі, ён заўважаў, што ёсць у Беларусі і праваслаўная вера, і што беларуская мова бліжэй да расійскай, чым да польскай. У той час, як Севергін, ён лічыў наадварот, што беларуская мова бліжэй да польскай, чым да расійскай. Таму ў гэтым сэнсе, канешне, было складана, паколькі ў расійскай навуцы і ўвогуле у такой, скажем так, у тагачаснай еўрапейскай навуцы было вельмі мала матэрыялаў пра Беларусь як такую. Нацыянальнае адраджэнне яшчэ толькі пачыналася. Беларуская шляхта яшчэ толькі спазнавала сама сябе. Таму, канешне, вось заходнюю Беларусь, Віленшчыну і Гарадзеншчыну Павел Песталь цалкам, так, скажем, лагічна з гледзяча свайго пакалення проста аднёс да Польшчы. Вось гэта польскія землі, і такім чынам яны павінны разам з Літвой увайсці ў склад Польшчы, якая адродзіць там у будучыні Рэч Паспалітую. Вось што датычыцца поглядаў Паўла Песталя. Павел Песталь ён прызнаваў, паўтаруся, незалежнасць толькі для Польшчы. Для чаму ён гэта прызнаваў?
Для Долнар-Запольскага тут відавочна, што паколькі расійскія дзекабрысты яны спадзяваліся на дапамогу польскага патрыятычнага таварыства, на дапамогу польскіх афіцэраў, якія служылі ў царстве польскім, то палякі паставілі пытанне, што толькі тады, калі расійскія паўстанцы яны прызнаюць права Польшчы на незалежнасць, яны будуць з імі ў саюзе. І вось у гэтым сэнсе паўднёвае таварыства пайшло на гэты саюз і прызнала права Польшчы на уласную дзяржаву, якая будзе дзяржавай саюзнай. Іншы дзекабрыст Мікіта Мураўёў, які быў адным з кіраўніком паўночнага таварыства. Нагадаю, што цэнтр паўднёвага таварыства ён быў ва ўкраіне, а цэнтр паўночнага таварыства это Санкт-Петербург. І вось сярод сталічных афіцэраў быў Мікіта Мураўёў. Ён пэўны час жыў у Менску, даволі доўгі час. У Менску да гэтага часу ёсць нават шыльда, прысвечаная побыту у нашай сталіцы Мікіты Мураўёва. Ён напісаў свой праект Канстытуцыі. І прытым праект Канстытуцыі Мікіты Мураўёва, у адрозненне ад праекту Паўла Песталя, ад рускай правды Паўла Песталя, ён шырока абмяркоўваўся. Павел Песталь фактычна стварыў уласны такі твор, які мала з кім абмяркоўваў, і мала хто ведаў пра яго існаванне. Пра поўны тэкст фактычна адзінкі толькі ведалі пра поўны тэкст рускай правды. Тады як праект Канстытуцыі Мікіты Мураўёва ён шырока абмяркоўваўся. Так вось у адрозненні ад Паўла Песталя Мікіта Мураўёў стаяў на тое, што у будучыні расійская дзяржава павінна ператварыцца ў федэрацыю. За ўзор ён узяў Канстытуцыю ЗША, якая была тады недаўна прынята. І вось калі Павел Песталь вывучаў французскую палітычную думку, то Мікіта Мураўёў ён вывучаў амерыканскую. Ну і нагадаю, што першы праект сваёй Канстытуцыі напісаў менавіта ў сталіцы Беларусі, у Менску. Што ён пісаў пра федэральны цэнтр, ці федэрацыйны цэнтр тагачаснай мовы. Што ў федэральным цэнтры павінен быў адказваць за наступныя пытанні: фінансы, замежныя справы і войска. Усё астатняе яно павінна вырашацца на месцах. Уся былая расійская імперія павінна была падзелена на 14 дзяржаў і 2 краіны. Вось такія адміністрацыйныя адзінкі. Беларусь зноў жа ён дзяліў на 2 краіны. Заходняя краіна з цэнтрам у Вільні. Як відаць, сюды ж павінна была быць далучана і Літва. І Дняпроўская краіна з цэнтрам у Смаленску. Кожная гэта краіна павінна была мець свае ўлады: заканадаўчую, выканаўчую і судовую. У гэтым сэнсе вось Мікіта Мураўёў ён неаднаразова перапісваў свой праект Канстытуцыі, і відавочна яму давалі парады іншыя дзекабрысты. І сам Долнар-Запольскі, які добра вывучаў мемуары дзекабрыстаў, вывучаў іхныя дзённікі, матэрыялы з'ездаў дзекабрысцкіх, якія засталіся, якія захаваліся падчас следства, ён казаў: вось эта думка пра федэралізацыю Расіі, яна таксама прадугледжвала такую больш самастойнасць для мясцовых элітаў. Аднак праблема была ў тым, што вось ні Песталь, ні Мураўёў яны не разглядалі Беларусь як асобную цэласнасць. Разглядалі, што Беларусь гэта толькі Віцебская Магілёўская губерня, так это называлася, а заходняя Беларусь гэта Літва. А Літва яна павінна быць асобнай. Такім чынам, вось, ну, у прынцыпе, гэта пэўная такая спрэчка пра прыроду Вялікага княства Літоўскага, пра гісторыю Беларусі, яна знайшла адлюстраванне і вось у такіх дакументах дзекабрыцкага руху. І апошняе, што аналізаваў Долнар-Запольскі, гэта погляды кіраўнікоў таварыства аб'яднаных славян. Была яшчэ такая адна арганізацыя дзекабрыцкага руху, зноў жа была створана ва ўкраіне, Новгород-Северскі быў яе цэнтрам. Пазней яна злучылася з паўднёвым таварыствам, але вось пра таварыства аб'яднаных славян наш гісторык пісаў так: іх палітычныя ідэі прасякнуты рамантызмам, што так уласцівы той эпосе. Славяне марылі, ну, славяне маецца на ўвазе таварыства аб'яднаных славян, славяне марылі аб утварэнні грандыёзнай федэрацыі ўсіх славянскіх народаў. Уся федэрацыя павінна быць звязана ў адзіны саюз. І вось тут, на жаль, вось сярод славянскіх краінаў, якія ўтвараюць гэты саюз, там не было Беларусі. Такой краіны не было. Вось лічылася, што ёсць, канешне, асобныя народы рускага племені, то бок вялікарусы, маларусы, украінцаў так называлі, і беларусы, аднак вось асобнай краіны не было. Разам з тым, таварыства аб'яднаных славянаў, якія далучыліся да паўднёвага таварыства, вось прадстаўнікі гэтага таварыства, у прыватнасці майор
Михаил Спиридов, ён жорстка крытыкаваў рускую праўду Паўла Песталя. І Спиридов казаў, што вельмі небяспечныя думкі аб пераўтварэнні габрэяў, татар і іншых народаў і культур у рускіх, што такія думкі яны не адпавядаюць самому духу дзекабрыстскага руху. Ну, зноў жа, дзекабрыстскае руху, это мы сёння кажам, таму што было паўстанне ў снежні 1825 году. Мітрафан Долар-Запольскі, ён падагульняе. Ён лічыў вельмі важным тым, што гэтыя спрэчкі пра федэралізм ці цэнтралізацыю яны былі вось у расійскім такім рэвалюцыйным руху. Чаму яны былі вельмі важным? Таму што яны паднялі пытанне, што ёсць асобныя народы ў расійскай імперіі, і гэтыя народы таксама маюць свае асобныя палітычныя правы. І ён казаў, што пазней вось гэтыя ідэі падхапіла такая важная арганізацыя, як Кірыла-Мяфодзіўскае братства ў Кіеве, ужо украінская арганізацыя, якая таксама казала, што славяне павінны стварыць саюз славянаў, але гэты саюз ён грунтуецца на праве кожнага народа жыць сваім асобным жыццём. Пазней гэтай ідэі казаў вялікі украінскі дэмакрат Міхайла Драгаманаў. І на думку Долар-Запольскага, рэвалюцыі, лютаўскай кастрычніцкай рэвалюцыі 1917 году і стварылі той падмурак для федэралізацыі расійскай імперіі, дзе кожны народ ён атрымаў сваё права на існаванне. І ў гэтым сэнсе дзекабрыстскі рух ён паспрыяў гэтаму, таму што пасля распаду расійскай імперіі ў 1917 годзе не была створана новая расійская імперія, а была створана ў прынцыпе федэрацыя. Нагадаю, што гэты артыкул быў напісаны ў 1925 годзе. У 1925 годзе гэта было пасля першага ўзбуйнення, так званага ўзбуйнення БССР, калі вярнулі Беларусі Віцебшчыну і Магілёўшчыну. Быў такі перыяд беларусізацыі ў Беларусі, і гэта было вельмі важным. Што на сёння мы можам сказаць? У чым на сёння, канешне, актуальнасць? Актуальнасць у тым, што, канешне, вельмі важны момант таго, што паступова прадстаўнікі розных народаў, як расійскага, так і польскага, руху рэвалюцыйна-вызвольнага, яны прызнавалі асобнасць беларусаў. Прынамсі, паўставала такое пытанне. І што ідэя асобнасці Беларусі, яна паступова з этнаграфічнай вырастала ў палітычную і ўрэшце рэшт дайшла да прызнання права беларусаў на існаванне сваёй незалежнай дзяржавы. Дзякуй за ўвагу.